Патрык Зюскінд «Парфума. Гісторыя аднаго забойцы». Пераклад з нямецкай мовы Васіля Сёмухі. Чытае Адам Трыпутнік. У 18 стагоддзі ў Францыі жыў адзін чалавек, бадай ці не адзін з самых геніяльных мярзотнікаў той эпохі, такой багатай на геніяў і мярзотнікаў. Пра яго і будзе наша гаворка. Звалі яго Жан-Батыст Грануй. І калі імя ягонае, не раўнуючы з імёнамі іншых геніяльных пачварын, як Десат, Сен-Жуст, Фуше, Банапарт ды іншыя, сёння цалкам забылася, дык зусім не таму, што Грануй нечым не дабраў да славутых пацяробкаў цемры ў фанабэрыі, пагардзе да людзей, амаральнасці ці, каб карацей, у бязбожнасці, а таму, што ягоная геніяльнасць і фенаменальная цяга да славы абмежаваліся тою сфераю, якая звычайна не пакідае следу ў гісторыі – эфірнай сфераю пахаў. Гарады таго часу, пра які ў нас гаворка, патыхалі смуродам. Такім смуродам, які сабе і ўявіць не можа чалавек нашых дзён. Вуліцы смярдзелі гноем, двары смярдзелі мачою, лесвіцы смярдзелі драўнінай і пацучынымі бэбахамі. Кухні смярдзелі дрэнным вугалем і авечым лоем. Неправетраныя гасцёўні смярдзелі уедлівым ва ўсе шчыліны пылам. Спальні – бруднай бялізнай, вільготнымі пухавікамі і едка-саладжавымі выпаранымі ночнікаў. З камінаў патыхала серкай, з гарбарняў – едкім шчолакам, з бойняў – праліванай крывёю. Людзі смярдзелі потам і нямытай бялізнай. З ротаў іх смярдзела гнілымі зубамі, з жыватоў – цыбуляй. А іхнія целы, калі людзі старэлі, пачыналі тхнуць прагорклым сырам, кіслым малаком, гнойнымі пухлінамі і пухірамі. Смярдзелі рэкі, смярдзелі плошчы, смярдзелі цэрквы, смярдзела пад мастамі і ў палацах. Смярдзелі сяляне і святары, чаляднікі і бабы майстроў. Смярдзеў увесь дваранскі стан. Смярдзеў нават сам кароль, ён смярдзеў як драпежны звер, а каралева як старая казліха, узіму і летам. Бо ў 18 стагоддзі яшчэ не было заслоны раз'едлівай актыўнасці бактэрый, а таму любая чалавечая дзейнасць, хай стваральная, хай разбуральная, усякая праява жыцця, хай калі яно нараджалася, хай калі гінула, уключала ў сябе смурод. І мовы няма. У Парыжы смурод стаяў найбольшы, бо Парыж быў найбольшы горад у Францыі. А ў самім Парыжы было месца паміж вуліцамі Офер і Фер-Анры, Сімтьер des Innocents, могільнік нявінных, дзе ўсё прасмердла, як у пекле. 800 гадоў запар сюды звозілі і звозілі нябожчыкаў з Гатэль-Д'ё і бліжэйшых парафій. 800 гадоў запар сюды на тачках звозілі трупы і вывальвалі іх у даўжэзныя ямы. 800 гадоў іх складвалі пластамі, шкілет да шкілета, у сямейныя скляпы і агульныя магілы. І толькі пазней, напярэдадні французскай рэвалюцыі, калі ўжо многія магілы абваліліся, і смурод перапоўненых могілак прымусіў жыхароў прадмесця не толькі запратэставаць, але і наважыцца на бунты, трупніцу нарэшце зачынілі і сплюндрылі. Мільёны касцей і чарапоў ссыпалі ў катакомбы Манмартра, а на гэтым месцы адчынілі віктуальны рынак, прадуктовы. І вось якраз тут, у самым смярдзючым месцы каралеўства, 17 ліпеня 1738 года прыйшоў на свет Жан-Батыст Грануй. Гэта было ў адзін з самых спякотлівых дзён года. Сквар волавам навісаў над могілкамі, выціскаў у суседнія завулкі чад гнілі і распаду, сумесь цвілых кавуноў і паленага рога. Маці Грануя, калі ўсё пачалося, якраз стаяла каля рыбнага стала на вуліцы Офер і патрашыла беларыбец, вымаючы іх з вядра. Рыба, якую нібыта толькі раніцай вылавілі з сены, тхнула так крута, што перабівала трупны смурод. Але Грануева маці не разбірала, дзе што рыбінае, а дзе трупнае, бо яе нос даўно ўжо не адчуваў пахаў. Апрача таго, ў яе балела сярэдзіна, і боль глушыў усякую адчувальнасць да любых пахавых казытак. Яна хацела аднаго
Каб той боль перастаў, суняўся, каб мярзотныя роды як мага хутчэй скончыліся. Нараджала яна ўжо 5-ты раз. Усе тыя разы яна ўправілася тут, каля рыбнага стала. Усе дзеці нарадзіліся нежывыя ці паўжывыя, бо ж тое крывавае месіва, якое выціскалася тады з яе, мала чым адрознівалася ад рыбных тэльбухаў, што ляжалі перад ёй. Ды і жыло яно не даўжэй, і ўвечары ўсё разам зграбалі рыдлёўкай і вывозілі тачкай на могілкі альбо ўніз да ракі. Так мелася быць і гэтым разам. І Грануева маці, яшчэ даволі маладая кабеціна, ёй якраз споўнілася 25, і яшчэ мілавідная з твару, і яшчэ амаль з усімі зубамі ў роце, і яшчэ з калівам валасоў на галаве. І апрача падагры, сіфілісу і лёгкіх зацімкаў у галаве ні на што сур'ёзнае не хварэла. І яшчэ спадзявалася зажыцца Бог ведае як доўга, можа нават гадоў 5-10, і можа яшчэ калі-небудзь схадзіць замуж і нарадзіць што-небудзь людскае з дзяцей, ужо ў статусе спаважанай жонкі аўдавелага рамесніка. Дык вось, Грануева маці шчыра прагнула, каб усё хутчэй скончылася. І калі схваткі памацнелі, яна залезла пад стол, на якім разбірала рыбу, і раскалолася там, дзе прасталася ўжо 4 разы, і сама адрэзала народжанае стварэнне ад пупавіны рыбным нажом. Але потым, ад гарачыні і смуроду, што яна прымала не за тое, чым яно ўсё было, а толькі за нешта нясцерпнае, аглушальнае, забойчае, як палетак з лілеямі ці як цесны пакой, у якім стаіць занадта шмат нарцысаў, яна самлела, адкінулася без памяці набак, вывалілася з-пад стала на сярэдзіну вуліцы, ды так і засталася ляжаць з нажом у руцэ. Крык, вэрхал, натоўп разяваў абступае цела, клічуць паліцыю. Жанчына з нажом у руцэ ўсё яшчэ ляжыць на вуліцы, спакваля прыходзячы да жывое памяці. Пытаюцца, што там у яе? Нічога. Што яна робіць з нажом? Нічога. Адкуль кроў на спадніцы? Ад рыбы. Яна ўстае, шпурляе ў бок нож і ідзе ўмыцца. І тут, чаго ўжо ніхто не чакаў, пад сталом закрычала дзіця. Людзі кідаюцца на крык, знаходзяць у роішчы мух сярод трыбухі і адцятых рыбіных галоў дзіця і выграбаюць яго на Божы свет. Паліцыя аддае дзіця нейкай жанчыне з малаком, а маці пад варту. І як што яна не адпіраецца і прызнае без лішняга, што збіралася кінуць вылюдка здыхаць з голаду, што, дарэчы, рабіла ўжо 4 разы, яе валакуць у суд, прызнаюць такі вінаватай за шматразовае дзетазабойства і праз некалькі тыдняў на грэўскім пляцы ёй адцінаюць галаву. А дзіця да таго часу ўжо 3 разы памяняла мамку, а ніводная не згаджалася даваць яму цыцкі больш як некалькі дзён. Казалі, што дзіця надта прагавітае, смокча за двое, а значыцца, забірае малако ў другіх немаўлят, а ў іх, мамак-карміцелек, сродкі да існавання, бо рэнтабельна карміць адно толькі малое немагчыма. Афіцэр паліцыі, чыім абавязкам было прыстройваць падкідняў і сірот, нехта якісь такі ляфос, неўзабаве даўся ў нясцерп і ўжо быў пастанавіў занесці малое ў прыют на вуліцы Сент-Антуан, адкуль штодня дзяцей адпраўлялі ў Руан, у дзяржаўную кашару для падкідняў. Але як што транспарціроўка вялася пешымі насільшчыкамі, і дзяцей пераносілі ў лыкавых кашах, у якія дзеля эканоміі уціскалі адразу па 4-5. І як што праз гэта неверагодна падскокваў працэнт смяротнасці. І як што насільшчыкі з гэтай прычыны згаджаліся браць толькі хрышчоных і толькі з выпісаным паводле ўсіх формаў накладным лістом, на якім у Руане ім ставілі пячатку. І як што малы Грануй не дастаў ні хросту, ні імя, якое можна было б па ўсёй форме пісаць у ліст. І як што далей, з боку паліцыі, было б непрыстойна высадзіць безыменнае немаўля пад дзвярыма зборнага пункта, што было б найлепшым спосабам пазбавіцца лішніх фармальнасцяў. Як што выходзіць, паўсталі складанасці бюракратычна-адміністрацыйнага характару, звязаныя з эвакуацыяй немаўляцей.
І як што апроч усяго падціскаў час, паліцэйскі афіцэр Ляфос адмовіўся ад ранейшага плану і ўказаў здаць дзіця пад распіску у якую-небудзь духоўную установу, хай ужо там яго і ахрысцяць і накануюць яму далейшы лёс. Яго здалі ў кляштар Сен-Мэры, што на вуліцы Сен-Мартен. На хросце яму далі імя Жан-Батыст. І як што прыёр таго дня быў у добрай лагодзе, і яго дабрачынныя фундушы яшчэ не былі выскрабены да дна, дзіця не адправілі ў Руан, а пастанавілі падгадаваць за кошты кляштара. Дзеля гэтага яго перадалі мамцы Жанне Бюсі з вуліцы Сен-Дэні, якой на разгон платы спачатку прапанавалі 3 франкі ў тыдзень.